24 верасня, аўторак, Белсад-Зум і Віталь Бабін у эфіры. Вітаю гаспадарства, і сёння ў нас. Як нямецкі дэпутат карыстаецца з працы беларускіх палітвязняў на цыбульных палетках пад Лідай? Святлана Ціхановская сустрэлася з Илоном Маскам. Лукашенко зноў рыхтуецца да вайны з удзелам айчынных дронаў. Беларускіх вязняў, асуджаных за палітыку, выпраўляюць працаваць на палетках нямецкага дэпутата Йорга Дорнау. Мужчына мае свой бізнес, вырошчвае цыбулю ў Лідскім раёне. Пра гэта выданню Reform News распавёў адзін з былых зняволеных. Цыбулю перабіралі для гандлёвай сеткі Еўраопт. Паводле мужчыны, які пажадаў застацца ананімным, асуджаных паводле палітычных артыкулаў, рэгулярна прыцягвалі да працы ў акцыянернае таварыства «Цыбулька Бел», бо нямецкі дэпутат падпісаў пагадненне з Лідскім цэнтрам ізаляцыі правапарушальнікаў. Там жа за падабайку ў сацыяльных сетках адбываў 15 сотняў і суразмоўцаў выдання. Ён адзначыў, што праца не была прымусовая. Заробленыя грошы, прыкладна 5 еўраў на дзень, ішлі на рахунак за ўтрыманне ў цэнтры ізаляцыі правапарушальнікаў. Праўда, пры адной умове, калі брыгадзіру спадабаецца праца арыштаванага. З намі на сувязі галоўны рэдактар Reform News Фёдор Павлюченко. Фёдор, вітаю. Добрый день. Як агулам можна ацэньваць гэтую сітуацыю? Я маю на ўвазе першую чаргу маральны бок усяго гэтага. У меня адчуванне такое, што ў беларусаў мы звыкліся з такімі гісторыямі. Насамрэч, за тыя 4 гады рэпрэсіі мы ўжо не бачым нічога такога, што там здарылася. Працуюць палітзняволеныя, атрымліваюць маленькія грошы. Добра, што не сядзяць у турме. Прыблізна так мы гэта ўсё бачым. І добра, што тут ёсць магчымасць паглядзець вачыма еўрапейскіх гледачоў. Таму што ёсць еўрапейскі дэпутат нямецкі, ён вядомы чалавек, ён інвестуе ў дыктатарскую краіну. І вось мы бачым, як гэта бачаць нашыя суседзі. Мне здаецца, што гэта магчымасць якраз адчуць яшчэ раз тое, што адбываецца ў Беларусі, якая несправядлівасць, які жах адбываецца ў Беларусі, і яшчэ раз паказаць, што робіць гэты рэжым у нашай краіне. Але сам гэты нямецкі дэпутат, ён як бы не ўсведамляе ўсёй гэтай сітуацыі, бо вы рабілі таксама яму запыт, ён вам нічога не адказаў, але з вашай публікацыі даведваемся, што ён асабіста правяраў працу зняволеных. Мы даведаліся пра гэта ад чалавека, які быў у тым цыпе, ён бачыў гэтага дэпутата, пазнаў яго, і мы паказвалі фота. Што я магу сказаць? Я не думаю, што у гэтага чалавека нейкае сумленне, што ён, ведаеш, не будзе спаць усю ноч і думаць, як там палітзняволеныя. Калі б у яго было сумленне, ён бы не кантактаваў бы з рэжымам, ён не рабіў бы бізнес у Беларусі. А бізнес, наколькі я разумею, наколькі мы змаглі даследаваць яго бізнес, ён робіць з так званым адміністрацыйным рэсурсам. То бок ён выкарыстоўвае сувязі з чыноўнікамі, з дзяржслужбоўцамі. Лічу, што ён не проста так з'явіўся ў Беларусі, што гэта такая, ведаеце, гісторыя доўгатэрміновая, супраца яго як з беларускім, так і з расійскім рэжымамі. Дарэчы, вось калі звярнуцца да вашай публікацыі, то ўласна там прыводзіцца яшчэ адзін герой, гэта прадпрымальнік Юрый Куніцкі, які жыве ў Нямеччыне, які ўласна добра так выкарыстоўваецца беларускай айчыннай прапагандай. Якія сувязі у яго з гэтым нямецкім дэпутатам, як ён яму памагае рэалізоўваць свае праекты ў нашай краіне? Я не хацеў бы зараз сказаць пра гэта, таму што мы яшчэ будзем расследаваць далей гэтую сітуацыю, і пакуль не шмат інфармацыі. То бок тое, што мы напісалі, мы пра гэта ведаем яго бізнес-сувязі, яго адносіны з беларускімі ўладамі, гэта ўсё вядома. Далей будзем спрабаваць знайсці, што гэта за чалавек. Насамрэч, і нямецкія журналісты даволі шмат напісалі яшчэ, калі з'явілася інфармацыя пра тое, што нямецкі дэпутат мае бізнес у Беларусі. Гэтай гісторыі ўжо амаль год, і тады ўжо шмат пісалі пра Куніцкага. Але нечага новага я вам зараз не скажу, мы будзем расследаваць і гэтую персону таксама. З іншага боку, вось калі мы кажам, што праца гэта не прымусовая, што вязням проста прапаноўвалі папрацаваць,
для некаторых гэта ўласна можа быць такой альтэрнатывай. Можна выехаць кудысьці, дзесьці зарабіць нават 5 еўра, нават калі гэтыя 5 еўра пойдуць на заплату, на аплату утрымання ў гэтым цыпе, так, але не сядзець усе гэтыя там 15 ці 30 сотняў, колькі табе прысудзяць у гэтым цыпе. Калі вы размаўлялі з героем гэтай публікацыі, як ён ацэньваў умовы гэтай працы? Ён сам казаў, што умовы, безумоўна, жудасныя. Я не ведаю, я сёння шмат чытаў каментароў пад нашым матэрыялам, калі мы надрукавалі яго, апублікавалі, і знайшоў таксама і каментары, што, ну, ведаеце, гэта ж добрая справа, што людзі атрымліваюць вітаміны, яны яшчэ і цыбулю змаглі паесці. Ну, калі адносіцца так да людзей, як да жывёлаў, то, безумоўна, гэта добры ўчынак, бізнесмен дапамог палітвязням. Але мы ведаем, як утрымліваюцца палітвязні ў беларускіх турмах, яны пазбаўлены усялякіх гігіенічных сродкаў, матрасаў, усяго яны пазбаўленыя. І наш герой таксама казаў пра тое, што ён лічыць, што гэта, ну, катаванне. Гэта катаванне, сапраўднае катаванне, тое, што ён адчуў там за 15 сутак, тыя суткі, якія ён быў у гэтай турме. Але калі кажам вось непасрэдна пра працу вось на гэтых палетках цыбульных, ну там, наколькі я разумею, з гэтай публікацыі чалавеку прапанавалі сняданак о 7:00, потым да 18:00 ён працаваў без ежы, без вады, то таксама не самыя лепшыя умовы, хаця і на свежым паветры. Ну, безумоўна, ён расказваў, што гэта быў люты. Вы ведаеце, які люты ў Беларусі, якая вопратка, калі цябе затрымліваюць. Безумоўна, ты не ў кажушку і не ў валенках. Было холадна, іх не кармілі, яны працавалі ўвесь дзень. Як ён казаў, пакармілі о 7:00 і далей уже о 18 гадзіне. То бок яны цэлы дзень у халодным памяшканні, холадна, трэба працаваць, плоцяць, ну, вы не ведаю, магчыма, для Беларусі сучасныя 5 еўра за дзень гэта норма, гэта нармальныя грошы, але я лічу, што гэта рабскі труд. І што яшчэ? Ну і не кармілі. Людзей не кармілі. То бок яны тую цыбулю перабіралі і яе ж і елі. Ось, атрымлівалі вітаміны. Я лічу, што гэта катаванне. Гэта сапраўднае катаванне, і гэтая праца таксама катаванне. Фёдор, наколькі масавая гэтая з'ява? Я маю на ўвазе, колькі чалавек пагадзілася вось на такую працу? Мы, насамрэч, размаўлялі, па-першае, з праваабаронцамі і мясцовымі праваабаронцамі. Ёсць шмат інфармацыі. Вясна друкавала пра умовы ўтрымання ў гэтым ціп, у гэтай турме. Шмат было гісторый, ёсць нават малюнкі, там быў мастак быў, ён усё паказаў, што ён бачыў. Мы знайшлі некалькіх чалавек, там не буду казаць колькі, но 3, напрыклад. Мы знайшлі чалавекі, захацеў паразмаўляць з намі толькі адзін, але гэта насамрэч масавая з'ява. То бок, я лічу, што вот зараз мы надрукавалі артыкул, калі будзе розгалас, то шмат знойдзецца людзей, якія распавядуць, можа, і больш, чым мы атрымалі інфармацыі, і пакажуць, што з імі здарылася. Насамрэч, гэта руцінная сітуацыя не толькі на гэтай цыбулькі бел, зняволеныя працуюць, яны таксама збіралі камяні на палях, яны там шмат якой працы іншай рабілі. Улада выкарыстоўвае іх як рабоў. Яны працуюць дзе заўгодна. Гэта нармалёвая з'ява. Ведаеце, гэта, калі нам гэта все распавядалі, гэта все выглядала як норма. Норма сучаснай Беларусі. То бок вязні гэтую добраахвотна прымусовую працу ўспрымаюць хутчэй як проста добраахвотную, аднак па факту, канешне ж, яна з'яўляецца не такой. Безумоўна, яны усведамляюць, што з імі адбываецца, але ведаеце, калі ты ў жудасных умовах, ты лепш пойдзеш папрацаваць, чым будзеш сядзець у камеры, можа, там, і далей цябе будуць катаваць, збіваць, не ведаю. Аналітык Александр Фрыдман кажа пра тое, што дэпутата з Нямецчыны не толькі не пакараюць, але ён яшчэ і захавае за сабой вось гэты дэпутацкі мандат. Якое меркаванне ў вашай рэдакцыі, калі гэтая публікацыя з'явіцца таксама ў нямецкай прэсе, будзе перакладзеная, вось вы абяцаеце ў хуткім часе на ангельскую мову гэты артыкул таксама выставіць?
Мы уже зрабілі пераклад, уже я зараз бачу статыстыку, шмат людзей чытаюць у Германіі. Да нас звярнуліся ўсе вядучыя нямецкія медыа. Мы дапаможам ім, безумоўна, зрабіць уласныя расследаванні. Але, ведаеце, справа ж не толькі ў гэтым дэпутаце. Ну, добра, ну, няма сумлення ў чалавека. Ну, хай жыве з гэтым, без сумлення з гэтай праблемы ў жыцці. Але ёсць у Германіі такая партыя, якую ён прадстаўляе. На мой погляд, гэта цікавы выклік для ўсёй нямецкай супольнасці. Гэта партыя, ну, калі магчыма зараз там казаць у эфіры Белсата, гэта альтэрнатыва для Германіі. І яна выступае з такіх, ведаеце, пра лукашэнкаўскіх, пра крамлёўскіх пазіцый. І вось калі выбаршчыкі нямецкія даведаюцца, якую лінію, што чакае, якім чынам вядуць сябе гэтыя дэпутаты, гэтая партыя, што яна робіць, магчыма, яны тады зменяць меркаванне сваё, стаўленне да гэтай партыі, і магчыма, яна не будзе атрымліваць такія вялікія адсоткі, якія зараз яна атрымлівае на выбарах у Германіі. Абавязкова будзем сачыць за развіццём гэтай сітуацыі і рэакцыі на вашу публікацыю. Дзякуй вялікі за размову. Праваабаронцы перадалі ў міжнародны крымінальны суд новыя дакументы аб датычнасці Лукашэнкі да дэпартацыі ўкраінскіх дзяцей. Новыя матэрыялы сведчаць пра непасрэдны ўдзел рэжыму ў перамяшчэнні і мілітарызацыі больш як 2200 дзяцей з акупаваных Расіяй украінскіх тэрыторыяў. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Святлана Ціханаўская працягвае візіт у ЗША, дзе яна ўзяла ўдзел у дэбатах аб палітвязнях на палях Генеральнай асамблеі ААН. У сваёй прамове беларуская лідарка акцэнтавала ўвагу на катастрафічнасці сітуацыі ў Беларусі. Таксама яна заклікала разгледзець дыпламатычныя каналы для абмену палітвязнямі. Ціханаўская сустрэлася з кіраўніком дыпламатыі Еўразвязу Жозепам Бурэлем. Абраны прэзідэнтка сярод іншага папрасіла еўрапейскага чыноўніка павялічыць падтрыманне незалежных медыяў, а таксама пашырыць практыку выдачы візаў для беларусаў. Святлана Ціханаўская сустрэлася і з вядомым прадпрымальнікам Іланам Маскам. Яна прапанавала мільярдэру дадаць у сетку X беларускую мову. Аднаго беларуса і 3 грамадзянаў Расіі затрымалі ў Нджамена, сталіцы Чаду. Паводле выдання «Зеркала» прозвішча затрыманага Дзенісевіч сустракаецца, напрыклад, у навінах пра набліжанага да Лукашэнкі бізнесоўца Зінгмана, які лічыцца ключавой фігурай у дачыненнях Беларусі і Зімбабве. 6 месяцамі турмы пакаралі беларуса з інваліднасцю, які сёлета ў ліпені кінуў у каралеўскі палац у Осла некалькі бутэлек з запальнай сумессю. Тады ніхто не пацярпеў. Пра гэта паведамляе нарвежскае выданне Дагблядет. Беларус растлумачыў, што зрабіў гэта, каб прыцягнуць увагу да несправядлівага абыходжання, якое ён зазнаў у цэнтры прыёму ўцекачоў у Нідерландах. Мужчына прызнаў сябе вінаватым. Атручванне дыхлафосам – асноўная версія атручвання сям'і з Назараўскага раёну Краснаярскага краю Расіі. Пра гэта паведамляецца ў тэлеграм-канале пракуратуры Рэспублікі Хакасія. Раней сям'я з 6 чалавек трапіла ў рэанімацыю пасля вячэры дома. 4 дзяцей памерлі, бацькі выжылі і пакуль застаюцца ў рэанімацыі. Няма беспілотнікаў, няма перамогі, ні пра якую вайну гаворкі быць не можа. Пра гэта заявіў Лукашенка падчас свайго чарговага аб'езду вайсковых аб'ектаў. Гэтым разам паказушную выставу тэхнікі для дыктатара зладзілі на Абус-Лясноўскім вайсковым палігоне. Лукашенко вырашыў заслухаць справаздачы сваіх генералаў пра перспектывы развіцця беспілотнай авіяцыі з улікам досведу сучасных узброеных канфліктаў. На выставе военпраму яму паказалі беспілотнікі рознага тыпу. Як вынік, ён заявіў, цытата, «Трэба, каб усё было сваё». Уже начинают беспилотниками вот этими маленькими и прочими ударными гоняться за солдатом. Уже посчитали, солдат в 5 раз дороже, чем беспилотник. Тым часам мазырскі НПЗ ўзялі пад ахову вайскоўцы. Паводле маніторынгавай групы «Беларускі гаён» туды перакінулі падраздзяленне зенітнай ракетнай брыгады. Імаверна, каб абараніць завод ад атак беспілотнікаў. З намі на сувязі Константин Крывалап, авіацыйны эксперт з Украіны. Спадарах, Константин, вітаю вас. Вітаю. Калі, уласна, мы кажам пра беларускія дроны. Вось беларуская прапаганда ўжо паказала адзін з такіх баявых дронаў. «Хантер», там на борце нават ёсць пулемёт Калашнікава. І сёння Лукашенко акурат казаў пра вытворчасць такіх дронаў. Гэта можа быць тыпу іранскіх шахадаў ці супрацьтанкавых дронаў. Як вы лічыце, ці Беларусь увогуле здольная наладзіць вось такую, серыйную вытворчасць такіх апаратаў?
Ну, взагалі, білоруська промисловість, вона знаходиться на досить високому технологічному рівні. І організувати збірку таких апаратів вони можуть. Те, що стосується комплектуючих до цих апаратів, то тут можуть вже бути деякі проблеми. Але ж диктатор Лукашенко, він дуже там товаришує з паном Сі Цзіньпінем, верніше, товаришем Сі Цзіньпінем, і може вони там і домовляться про постачання інших комплектуючих. І тому я не виключаю такої можливості. Але тут треба розуміти наступне. Те, що зараз Україна і Росія, оці розробники безпілотних літальних апаратів, вони попереду світу дуже, дуже далеко. І американці, і ізраїльтяни, і європейці, вони там, наших хлопців там через плече заглядують, намагаються зрозуміти, що вони там роблять. Тому що ми поламали дуже велику кількість шаблонів стосовно того, як може вестися ця війна і яке місце безпілотних систем в цій війні. І зараз там дуже багато з цього приводу ламається. І американці розробляють нові системи з урахуванням того, що розробили українські інженери. Європейські виробники безпілотних систем, вони теж переробляють свої системи з урахуванням того, що зробили українські інженери. Тому технічно-технологічно метал, пластмасу, ну, такі комплектуючі Білорусія, я впевнений, може виробляти. Але те, що стосується бойового застосування, реальності бойового застосування в тих умовах, саме яких проходять зараз військові дії, з великою кількістю РЕБО, інших засобів подавлення, протидії радіотехнічній розвідці. Тобто, ну, зараз, ну, я вибачаюсь, але зараз білоруський дрон, він прилетить в джунглі, там, де його просто з'їдять. Ну, якщо він прилетить от сюди, да? І так буде не тільки з білоруським дроном, так буде з цими дронами, які не розвиваються постійно. Зараз темп зміни всіх умов, технічних характеристик, софта, комплектуючих, він 2 тижні, максимум 2 тижні. Разом з тим, Александр Лукашенко сёння заявіў, што жыццё салдата каштуе ў 5 разоў даражэй, чым дрон. Як бы вы гэта пракаментавалі? Такое досыць недарэчнае, мне падаецца, параўнанне. Ну, Лукашенко, він така цікава особа. Він каже одне, робить інше. Треба дивитися, що він робить. Тому що коли він каже, це кожного разу треба здогадуватися, для кого він це каже. Для Путіна, для російського народу, для білорусів, які в Білорусі, чи для білорусів, які виїхали з Білорусі. Це кожного разу треба розшифровувати. Коли він це сказав, то, мабуть, він це казав щось для того, щоб підняти якийсь бойовий дух своєї армії. Може так, не знаю. Калі казаць пра армію, то сёння вось акурат стала вядома, што мазырскі НПЗ цяпер ахоўваюць вайскоўцы. Там ёсць, прынамсі, паведамлялася пра значыцца, ахову і гэтага нафтаперапрацоўчага завода. Ці гэта гаворка пра ахову ад расійскіх дронаў, якія так часта залятаюць на тэрыторыю Беларусі, ці, магчыма, ад украінскіх, ці ввогуле гэта проста могуць абставіць як нейкую правакацыю ў будучым? Ваше меркаванне? Ну, якщо б українці хотіли б завдати якоїсь шкоди Мозирському НПЗ, то він знаходиться дуже близько від нас, і для цього там нічого там особливого видумувати не треба було. Навіть можна було б, не наносячи ураження Мозирському НПЗ, там ще по трубі, яка там заходить з боку Трьох Сестер, там, я забув, як називається ця станція, нафтоперекачка, можна було б залишити, вивести з ладу цю станцію, і тоді б не було нічого, не було б нафти на Мозирському НПЗ, він би її не виробляв. Жодного нафтопродукту, тому що немає нафти. Тому всі ці іграшки, там, що нас провокують, це, ну, це треба шукати цільову аудиторію, яку мав на увазі Лукашенка. Якщо я правильно зрозумів ваше питання про дрони, які залітають на територію Білорусі. Дякую вялікі вам за ваше меркаванне і за гэтую размову.
Пайшоў з жыцця музыка Віктор Мао Жаркевіч, яму быў 51 год. У 97-м ён заставаў панк-гурт «Hate to State», які існаваў да 2000 года. Пазней Віктор быў музыкам у іншых гуртах і займаўся менш вядомымі праектамі. Апошнія гады працаваў на будоўлі, аднак пасля затрымання ў 2022 годзе яго звольнілі. Пры гэтым падчас затрымання сілавікі зламалі аб галаву артыста патэльню, моцна збілі, у дадатак прымусілі несці дзверы ад лядоўні ў пастарунак, пасля чаго музыку арыштавалі на 30 сотняў за ўдзел у пратэстах. Паводле сяброў Жаркевіча, месяц, праведзены на Акрэсціна, негатыўна паўплываў на здароўе і маральны стан музыкі. Алесь, што табе вядома пра апошнія месяцы жыцця Віктора? Я ведаю, што ў яго былі вялікія складанасці з працай, таму што ён і так, скажем так, перабіваўся апошнія гады такімі часовымі працамі на будоўлі, там на нейкіх там дзесьці ён грузчыкам падпрацоўваў і так далей. І пасля таго, як яго арыштавалі, усе ведаюць гэтую гісторыю, і вот гэты здзек, які быў зроблены, калі на яго начепілі вот гэтую каску, гэтая каска была не штучная, гэта сапраўдная каска, бо тады Мау працаваў, Віця працаваў на будоўлі, вот яны начепілі, значит, гэтую каску, причепілі, значит, на гэтую каску герб пагоня. Я думаю, што шмат хто ведаў, хто бачыў і чытаў пра гэта. І цягнулі разам з дзверкай ад лядоўні, на якой былі анархісцкія налепкі, антыфашысцкія і апазіцыйныя ВЧБ, там, пагоня і так далей. Вот яны просто адарвалі дзверку ад лядоўні, прычепілі яму да рукі гэтую дзверку наручнікамі і так вот цягнулі яго там нейкі час па вуліцах, потым пасадзілі ў бус, ужо павезлі. Адсядзеў я, наколькі я памятаю, 30 сутак, і для яго гэта было цяжка, у яго так са здароўем было не вельмі добра. І в нейкім сэнсе гэта таксама падарвала, але, разумееце, я думаю, што самае страшнае, і тут, конечно, я таксама не адкрыю секрет, што Віця там, напрыклад, час ад часу злоўжываў алкаголем, і гэта таксама, я думаю, што паўплывала на стан яго на здароўя, але ён не быў нейкім такім пінтосам, который там валяўся дзесьці пад такім сацыяльным зусім тыпам, не валяўся ён пад плотам, але між тым я просто хочу сказаць, што вось адыходзяць людзі, адыходзяць эпоха, і для іх галоўным лозунгам у сённяшняй Беларусі гэта «No future», так як спявалі Sex Pistols. No future for you, no future for me. І ва ўмовах вот этой контррэвалюцыі, якая адбылася пасля 2020 года, ясна, што такіх людзей яскравых, нонканфармісцкіх, іх просто розным чынам как бы забівалі, не давалі магчымасць не праяўляць свае нейкія творчыя планы, нават не давалі працу знайсці. Я ведаю, што яго было вельмі дрэнна з працай, яго было вельмі дрэнна з грашыма, але большасць ягоных сяброў і знаёмых ці сядзяць, ці выехалі, таксама не з'яўляюцца багатымі людзьмі, і таму вот вся эта вся no future, она просто вся вот у апошніх гадах Віці. Віктора Мао называюць яшчэ легендай беларускага панку. Калі мы кажам пра ўклад Віктора у беларускую музыку, што варта адзначыць? Трэба сказаць, як я лічу, як прадстаўнік, скажем так, таксама гэтай панк-культуры, у якой я быў, у якой я і знаходжуся, што так, Віця быў адзін з самых легендарных людзей для свайго часу і для сённяшняга часу, таму што, на жаль, мы губляем, просто людзей губляем інфармацыю, мы не можам. Вот это вот гэта трагедыя, якая адбываецца, якая адбывалася яшчэ з хіпанамі там у 70-х, калі просто вот немагчымасць па гэта все распавесці, зняць нейкія фільмы. Віця просто быў адзін з самых першых людзей у панк-року, у менскім панк-року і ўвогуле ў беларускім панк-року. Ён пачаў разам з Ігорем Конікам, калі не памыляюся, то іграў на бас-гітары. Вось яны распачалі гурт Hate to State, самая
запамінальная песня, напэўна, «Все, что я вижу, я ненавижу». Ну, там гэта все было такі вельмі радыкальны анархізм, антыдзяржаўны, антиклерикальный, антилукашенковский, антитоталитарный, я уже сказал, и это все вот, и яны играли краспанк, а краспанк это, ну, по-перше, яны были, напевно, першими, потому что контра Городенская з'явилася позднее трошечки, и вот краспанк это был на той момент, да, и сегодня один из самых таких радикальных и таких чистых до нервов панка, там, где вот просто no компромисс, да, нема компромиссов просто. И Hate to State вот такая бескомпромиссная, злая команда, яна існавала і зрабіла вялікі ўплыў. Я думаю, што яшчэ ўсё наперадзе, калі будут подводиться некие вынікі уже не нами. И это все не забудется и узгадаюць пра мало. Про яго еще трэба сказать, конечно, что ён был еще каля новинковский человек, так? И калі сёння кажут новинки газеты, я думаю, памятаюць усе новинки тыя, хто жил напрыканцы 90-х, у 2000-х, так? Усе асоциируют новинки с Мазуром, с Лёликом и с Павлюком, Коновальчиком, але там были люди, якія, может быть, менш заўважаныя, менш засвечаныя, скажем так, менш прапіареныя, але якія рабілі не меншую справу вось у гэтай галіне, у развіцці такого вот сатырыстычнага, гумарыстычнага, ну, некі такі можна параўнаць сёння с этим Шарле Абдоле, как там, я не памятаю, там, как по-французски гучыць правильно. Вот, и у нас у Беларуси, у Менску вот існавал вот этот вот свой Шарле, да, и один з людей, які быў каля новинок, які вот гэта рабіў, дапамагаў, может быть, не так активно, як хотелось бы, але між тым Витя Малых был один из гэтых людей. Светлая памяць добраму чалавеку, яскраваму музыку. Дзякуй вялікі за гэтую размову. На гэтым у нас усе навіны. Дзякуем за ўвагу, каментуйце нашу трансляцыю, калі гэта для вас бяспечна. Зычу добрага вечара і развітуюся з гаспадарствам. Да наступнай сустрэчы.